Вітанне. Сёння мы паговорым пра зброю, якая не страляе, не разбурае будынкі фізічна, але здольная цалкам падпарадкаваць сабе чалавечым розум. Амерыканскі палітолог Джозеф Най увёў у абарот канцэпцыю пад назвай soft power, мяккая сіла. Што гэта такое? У адрозненне ад жорсткай сілы, ваеннага ці эканамічнага ціску, мяккая сіла дзейнічае праз прывабнасць. Гэта здольнасць дзяржавы атрымліваць тое, што яна хоча праз культуру, палітычныя каштоўнасці і знешнюю палітыку. Прасцей кажучы, гэта калі каланізатар ці дамінантная культура прымушае вас жадаць таго ж, чаго хоча яна. Яна фармуе вашы густы, вашыя каштоўнасці і нават вашае ўяўленне пра тое, што з'яўляецца прыгожым, а што неардынарным ці другасным. Імперыі стагоддзямі выкарыстоўвалі мяккую сілу, каб укараніць у нашы галавы стэрэатыпы, якія прымушаюць нас адмаўляцца ад уласнай сутнасці, ад нашай ідэнтычнасці. І самае страшнае, мы часта не заўважаем, як пачынаем гуляць па іх правілах. У гэтым і ёсць сутнасць мяккой сілы. Каб растлумачыць, як гэта працуе на практыцы, я хачу падзяліцца вельмі асабістым прыкладам. Доўгі час у сваім жыцці я фарбавала валасы ў блонд і выпроствала свае натуральныя цёмныя кудры. Чаму я так рабіла? Таму што ў маёй галаве трывала сядзеў стэрэатып аб тым, як мусіць выглядаць сапраўдная славянка. Я нават купляла блакітныя лінзы Карл. Так, я купляла блакітныя лінзы, каб быць беленькай з блакітнымі вачамі. Мяне ніколі не хвалілі за тое, што я каравокая, цёмнавалосая і кучаравая. Мне адкрыта мама гаварыла: ты недастаткова прыгожая, табе трэба блонд валасы. Усе кампліменты, грамадскае адабрэнне і стандарты прыгажосці, якія трансляваліся вакол мяне, былі звязаны з тыпажом славянкі: бледная скура, светлыя валасы, прамыя, канешне, і блакітныя альбо зялёныя вочы. А зараз кароткі агляд пытання штучным інтэлектам. Нацысцкая прапаганда і беларусы. Ідэалагічная супярэчнасць. Афіцыйна нацысцкая расавая тэорыя лічыла славян недалюдзьмі. Аднак прагматычныя патрэбы вайны вымусілі акупантаў шукаць мясцовых памагат. Выкарыстанне арыйскага міфа. Нацысцкія расавыя ідэалогіі, напрыклад, Альфред Розенберг, сцвярджалі, што беларусы маюць высокую долю арыйскай або нардычнай крыві з-за светлых валасоў і блакітных вачэй. Гэты тэзіс выкарыстоўваўся калабаранцкімі арганізацыямі, каб пераканаць людзей, што яны з'яўляюцца часткай новай Еўропы, а не ніжэйшай расы, якую знішчаць. Расійскі панславізм і стэрэатыпы. У 19 стагоддзі ў расійскай імперыі развіваўся панславізм, ідэалогія аб'яднання ўсіх славян пад кіраўніцтвам Расіі. Для гэтага ствараўся рамантызаваны аднастайны вобраз славяніна. Тыповы славянін у імперскай, а пазней савецкай свядомасці часта маляваўся як светлавалосы, блакітнавокі волат у кашулі касаваротцы. Гэта рабілася для падкрэслівання чысціні і адрознення ад суседніх народаў Азіі ці заходняй Еўропы. Рэальная антрапалогія славян, на самай справе славяне гэта моўная і культурная супоўнасць, а не адзіная расавая група. Генетычна і антрапалагічна славянскія народы вельмі розныя. Скандынаўскі след. Светлыя валасы і блакітныя вочы найбольш пашыраны ў паўночнай Еўропе, вакол Балтыйскага мора, ў Нарвегіі, Швецыі, Фінляндыі і Эстоніі. Гэта так званая нардычная балтыйская антрапалагічныя кусты. Украінскі тыпаж сярод украінцаў, асабліва ў цэнтральных, паўднёвых і карпатскіх рэгіёнах, гістарычна дамінуе праўкраінскі, дынарскі або альпійскі тып. Для яго характэрны цёмныя ці каштанавыя валасы, карыя або шэрыя вочы і больш круглая форма твару. І дадам ад сябе, што і з беларускага боку у маёй бабулі, дзедулі былі цёмныя валасы, але вочы, канешне, не карычневыя, а былі блакітныя, напэўна, альбо зялёныя. А з украінскага боку цёмныя валасы, кучаравыя і карыя очы, і вось так атрымліваецца, што і ні там я не падыходжу пад стэрэатып, які пушалі маскавіты і якія пушалі нацыкі на нашай тэрыторыі. Як аказваецца, падсвядома я лічыла, што гэты шаблон і ёсць прыгажосць, і ёсць ідэал. І так працягвалася гадамі, пакуль аднойчы, калі я выпрамляла валасы сваёй дачушкі, яна паглядзела мне ў вочы і сказала: «Мама, а чаму ты так ненавідзіш мае кучарашкі?» Гэтыя словы мяне літаральна аглушылі. Гэта быў проста момант ісціны, і я раптам убачыла рэальнасць без упрыгожванняў.
Што я зрабіла са сваёй дачкі і з сябе проста стэрэатып, які мне насадзіла мяккая сіла ворага. Я слепа ішла за ідэалогіяй каланізатара, я сцірала сваю індывідуальнасць і саромелася таго, як я выглядаю. Я праўда лічыла, што я вельмі страшная са сваімі натуральнымі валасамі і з натуральным колерам вачэй. Самае парадаксальнае гэта тое, што я ўвесь час была ўпэўнена, што я антырасіст, што я ненавіжу расізм. Я заўсёды падтрымлівала малыя нацыі, прыгнечаныя народы і змагалася за справядлівасць. Але я сама не памеціла, як я ненавіжу сама сабе. Гэта якраз тое, што Джозеф Най меў на ўвазе, калі апісваў культурны ўплыў. Мы бачым штодзённа тысячу розных месаджаў з розных бакоў, якія нам кажуць: вось так выглядае славянка, вось так правільна хадзіць, так правільна гаварыць, так правільна рабіць валасы і так правільна фарбавацца. Імперія не проста захоплівае тэрыторыі, яна стварае стандарты. Яна кажа, якая літаратура з'яўляецца вялікай, якая мова перспектыўная, а якая знешнасць цывілізаваная. Калі мы ад масавай культуры або праз сацыяльныя стэрэатыпы чуем, што толькі пэўны тыпаж з'яўляецца эталонам, мы пачынаем знішчаць сваю унікальнасць. І гэта адбываецца натуральна і арганічна, таму што наш мозг гэтага проста не счытвае. Для украінцаў і беларусаў гэта стагоддзямі працавала праз навязванне комплексу непаўнавартасці. Нашыя традыцыі, наша рэальная прырода, беларуская мова, украінская мова і таксама нашы культуры выдаваліся як калхозныя, вясковыя, сялянскія, варожыя, некультурныя, неадукаваныя і недастаткова вытанчаныя. Дэкаланізацыя розуму пачынаецца тады, калі ты заўважаеш гэтыя кантрольныя пункты ў сваіх паводзінах. Гэта працэс прызнання таго, што твой густ, твае звычкі былі сфарміраваны пад уплывам імперскага кантэксту. Гэта пытанне: ці сапраўды мне гэта падабаецца, ці мяне проста навучылі, што мяне гэта падабаецца. Каб супрацьстаяць гэтай мяккай сіле, мы павінны будаваць уласную культурную прастору. Мы павінны вярнуць сабе права быць сабой у мове, у культуры, у поглядзе на гісторыі, нават у люстэрку. Што мы можам зрабіць ужо сёння? Гэта прыняць сваю аўтэнтычнасць, перастаць падганяць сябе пад чужыя імперскія стандарты, перастаць казаць, калі хтосьці украінец спявае па-англійску: «О, гэта брэнд, ось, гэта клас». Спяваць па-ўкраінскі гэта такі брэнд і такі ж клас і такі ж светавы ўзровень, як і спяваць па-ангельску. Падтрымліваць якісны беларускі кантэнт, падкасты, музыку, літаратуру – это тое самае, як і падтрымліваць амерыканскую культуру, у якую укладаецца мільярды даляраў. Таксама варта заўважыць, што беларускія і ўкраінскія контэнт-мейкеры, людзі, якія здымаюць кіно, робяць музыку, у іх няма мільярдных, мільённых бюджэтаў. І таму не трэба гнабіць контэнт-мейкераў і творцаў за тое, што іх кантэнт зроблен на каленке, будзе выглядаць не так якасна, ён будзе выглядаць не так дорага, таму што мы толькі ў пачатку свайго шляху, і гэта трэба разумець. Калі мы напаўняем сваё жыццё роднай культурай, чужая мяккая сіла губляе сваю прывабнасць. Яна проста выцісняецца. У нас ёсць адно жыццё, дзе кожная хвіліна вытрачаецца на нешта адно. Вы не можаце адначаслова слухаць маскоўскую музыку і украінскую. Вы выбіраеце штосьці адно ў гэту канкрэтную хвіліну. Дык выбірайце ж сваё. Тады вы пачнёце бачыць чужое як маніпуляцыю і больш не будзеце дазваляць кіраваць вашымі жаданнямі людзям, якія вам нічога хорошага не жадаюць. Гэты шлях – гэта адзіны шлях да сапраўднай свабоды нашых народаў. Мы павінны навучыцца любіць і паважаць сваю сапраўдную прыроду, паважаць сваю гісторыю і сваю культуру. Абавязкова напішыце ў каментарах, ці заўважалі вы ў сябе падобныя стэрэатыпы. Напішыце, у якой сям'і вы нарадзіліся – беларускамоўнай, украінамоўнай альбо маскоўскамоўнай. Большасць з нас нарадзілася ў маскоўскамоўных сем'ях, і таму нам ёсць з чым працаваць. Вашы каментарыі вельмі важныя для развіцця супольнасці, бо менавіта так развіваецца беларускі YouTube і мацнее наша праўда. Дзякую за увагу, заставайцеся сабой, шануйце сваю спадчыну. Вы вартыя павагі і любві. Жыве Беларусь, слава Украіне, да сустрэчы ў наступным відэо!